Убачыўшы яе, Ісус падазваў і сказаў ёй: «Жанчына, ты вызвалена ад немачы тваёй». І ўсклаў на яе рукі, і адразу яна выпрасталася і славіла Бога. Христос дакранаецца і ацаляе. За міг ад вялікіх пакут вызваляе жанчыну, нахіленую да зямлі. І вось яна роўна стаіць перад ім. Убачыўшы цуда, зайздроснікі скажуць: «Дзень сёння суботні». Христу так укажуць, нібыта закон парушае ён Божы. На іх крывадушша адкажа Сын Божы. Ці зло, ці дабро нам тварыць у суботу, адкласці ўсе справы, адкінуць работу і нават асла не павесці паіць. А Бог міласэрны, Ён хоча дарыць апеку, дабро, сілы, радасць, любоў, як той, што была 18 гадоў у немачы, у варожым палоне, як птушка расправіла крылы на волі. І запаведь Божая пра дзень суботні нагадвае нам, каб стараліся штодня адзін аднаму толькі добрае несці, руку падаваць, як Айцец наш нябесны.